Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэта рабіць у нашым рэгулярным раз на 2 тыдні эфірам з нашым экспертам, кіраўніком агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Валерыем Кавалеўскім. Добрый дзень, спадар Валеры. Добрый дзень, спадар Зміцер. Спадар Валеры, я на пачатку нашай размовы хацеў бы вас павіншаваць. Я так разумею, агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва пашырае шэрагі сваіх партнёраў, прыхільнікаў, такой як спрут, такія сетку раскідываеце. Я маю на ўвазе зараз такую дамову аб партнёрстве, якую вы ці пагадненне партнёрстве, якое вы склалі разам з дэмакратычнай амбасадай беларусаў на Кіпры, так? Так, сапраўды, але гэтыя партнёрскія адносіны яны склаліся ўжо досыць даўно. Партнёрскія менавіта ў тым, што мы можам адзін аднаго падтрымліваць кансультацыі, парадай некай тэхнічнай ці там дапамагчы ў нейкіх практычных пытаннях. І у гэтым сэнсе з Алесяй Пархоменка было вельмі плённа працаваць увесь гэты час. Я бачу, што яна за апошні год вельмі шмат дасягнула у сваёй працы на Кіпры і ў сэнсе дапамогі людзям у вырашэнні канкрэтных пытанняў, асабліва па пытаннях легалізацыі, і ў тым, як яна развівае адносіны з нашымі партнёрамі, найперш з боку ўладаў кіпрскіх ці дыпламатычнага корпусу на Кіпры. Гэта ўсё істотна, гэта ўсё важна, это ўсё дадае да яе здольнасцяў вырашаць іншыя праблемы, і найперш, канешне, у інтарэсах беларусаў на Кіпры. Я да таго з такім, можа быць, намёкам ці закідам, што гэта прынамсі першая такая, наколькі я ведаю, пагадненне аб нейкіх партнёрскіх адносінах ці з кімсьці яшчэ маеце? Конечно, я ж супрацоўнічаю з Тацянай Хоміч, гэта асацыяцыя сваякоў родных палітычных зняволеных, гэта таксама Вольга Гарбунова, яе фундацыя 21 траўня. Гэта зразумела, гэта ваша стала, вы там ад пачатку так вот скамунікаваліся і зараз разам робіце. Я меў на ўвазе, што можа быць вы пачынаеце падцягваць пад сябе, групаваць вакол сябе, не асабіста сябе, там агенцтва там ці ввогуле там ствараць такую спулку, супольнасць тых, хто з нейкіх прычын адыходзіць, можа быць там, то есть адцягваеце пэўныя структуры ад офіса, кабінета, ад той часткі дэмсілаў на сваю такую. Так, разумею. Не, такой мэтанакіраванай працы няма. Я бачу, што ёсць, па-першае, ёсць вельмі шмат нефармальных кантактаў, супрацоўніцтва, а такія па спецыяльных канкрэтных нейкіх задачах, якія тут пачаліся, тут скончыліся, і пасля яны ўзнавіліся тады, калі ёсць новая патрэба. Ёсць больш працяглыя такія супрацоўніцтвы, якія карысныя, якія патрэбныя для таго, каб выконваць нашы ісці па нашай місіі. То бок няма такой задачы, каб стварыць нейкую новую сетку, нейкую новую сістэму, няма мэтанакіраванай такой задачы. Хто ведае, можа яно з часам разав'ецца штосьці большае, але я таксама разумею, што нейкія альянсы, якія ствараліся пасля 2020 года, яны таксама будуць мяняцца. То бок людзі губляюць павестку, у людзей мяняецца зацікаўленасць у нейкіх пытаннях, яны могуць адыходзіць ад спраў, яны могуць пачынаць працаваць з кімсьці яшчэ, гэта нармальна. То бок гэтыя альянсы, яны будуць заўсёды мяняцца. Мне здаецца, што да гэтага трэба ставіцца з разуменнем, што мяняецца кантэкст, мяняюцца нейкія задачы, мяняюцца прыярытэты, і людзі праз гэта могуць мяняць таксама і свае партнёрствы з іншымі арганізацыямі. Але я да таго, што я пачытаў ваш допіс і троху так са здзіўленнем, але так з прыемнасцю пабачыў, што калі вы рыхтавалі адказы там на пытанне для інтэрв'ю для рэформа, вам у пэўным сэнсе там дапамагала, кансультавала там ці як там выглядала, я не ведаю, ваша ўнутраная кухня Настасья Касцюгова. То есть таксама чалавек, які шмат часу і шмат гадоў працаваў у офісе Святланы Ціхановскай, зараз сышоў і таксама разам з вами. Добра, але я да таго, што можа быць сапраўды зараз з-за той сітуацыі, якая адбываецца, непаразуменняў, незгоды з пазіцыяй ці яшчэ што, шмат хто
не шмат хто, але пэўныя там людзі, структуры, арганізацыі могуць адысці ад офіса, ад падтрымкі, таму што яны не згодныя з той пазіцыяй, якую, скажем, абралі офіс, кабінет, канкрэтна Святлана Ціхановская, Сергей Ціхановскай, датычна того, як дзейнічаць адносна рэжыма, санкцыі там ці перамовы, як палітыка, пазіцыя наконт вызвалення палітвязняў. Як вы лічыце, наколькі ўсё ж такі зараз гэта стане новым такім падзяленнем у дымсілах? Ну, то, што мы бачым за апошнія некалькі тыдняў, вельмі моцна вырасла актыўнасць дыскусій, дэбатаў выказваюцца ў сацыяльных медыа. У вас таксама вельмі важная пляцоўка, і дзякую вам за тое, што вы даеце слова розным прадстаўнікам розных бакоў з рознымі меркаваннямі, каб глыбей заходзіць у гэта. Мне здаецца, што гэта вельмі важны момант у нашай палітычнай гісторыі, у гісторыі дэмакратычнага руху, і тое, што вы ствараеце такія ўмовы спрыяльныя для гэтай дыскусіі, за гэта вам вялікая падзяка. Пры гэтым мы бачым, што сапраўды абвастраюцца, палярызуецца, я б сказаў, гэтая дыскусія у пэўным сэнсе. Гэта выклікана і абмеркаваннем пытання пра тое, якая стратэгія прывяла да вызвалення, напрыклад, Сергея Ціхановскага, ці гэта былі толькі перамовы, ці гэта быў ціск і перамовы. То бок такія досыць важныя фундаментальныя пытанні. Таксама мы бачым, што вельмі шмат рэакцый выклікаюць заявы Сергея Ціхановскага, якія можна разглядаць як такія часам вельмі неакуратныя, якія могуць быць рызыковымі, часам нават безадказнымі. Бо ўсё ж такі мы гаворым пра тое, што праца па вызваленні палітычных зняволеных гэта вельмі складаны, вельмі адчувальны працэс, якому можна дапамагчы, але можна і нашкодзіць. І з вызваленнем Сергея Ціхановскага гэтая праца не скончылася. 1160 чалавек па ацэнках праваабаронцаў яшчэ застаюцца за кратамі, і гэтая дзейнасць яна павінна працягнуцца, і кожны з нас можа менавіта сваёй адказнай пазіцыяй, адказнай рыторыкай гэтаму спрыяць. Я б, конечно, не хацеў бачыць, каб ствараліся сітуацыі, калі падвяргаюць проста сур'ёзным рызыкам гэты працэс. Хоць я думаю, што вось менавіта гэты беларуска-амерыканскі трэк, ён досыць абаронены. Всё ж такі тут ёсць інтарэсы, акрамя таго, каб вызваляць людзей. Давайте пакуль не адышлі далёка, акурат такі на гэту тэму я хацеў ваша бачанне і спытацца. Вы лічыце, што пытанне вызвалення палітвязняў прывяло Келага ў Мінск? Я думаю, што гэта быў пачатак размовы. Гэта такая тэма, якая досыць зручная для абодвух бакоў. Давайте мы разбярэмся з людзьмі. Ёсць гуманітарная праблема. Гэта добрая нагода для таго, каб пачаць размову. І праз гэта ўжо паслухаць адзін аднаго, таму што у абодвух бакоў, допустим, калі мы кажам пра тое, што гэтыя перамовы пачаліся год таму, і ў амерыканскага бока, і ў Мінску быў свой набор нейкіх прэтэнзій, крытыкі ўзаемнай. Я думаю, што першая размова была непростай, дзе бакі проста былі зусім на іншай хвалі. Не тое, што мы бачылі ў Лукашэнкі, дзе ён абдымаўся з прадстаўнікамі дзярждэпартамента, з Келагам і гэтак далей. Але менавіта гэтая тэма, яе цэнтральнасць, яна застаецца, мне здаецца, відавочнай. Хаця, канешне, рэжым, калі каментуе гэтыя сустрэчы, абыходзяцца вельмі агульнымі фразамі. Нармалізацыя адносінаў, рэгіянальная сітуацыя, там гуманітарныя нейкія пытанні, там ці агульна сусветная сітуацыя, там канфлікты з Іранам, там і так далей. Але насамрэч менавіта вось гэтае гуманітарнае пытанне, яно таксама важнае з пункту гледжання адносінаў паміж Мінскам і Масквой. То бок мы размаўляем пра людзей, ніякай геапалітыкі, мы размаўляем пра тое, як вырашыць гэтую праблему, якая стала перашкодай для зняцця санкцый, напрыклад. То бок для Масквы это таксама важнае пытанне, здымаць санкцыі. Я думаю, што ў пэўным сэнсе Пуцін таксама хацеў бы зняць Лукашэнку з давольствия там і даць ему магчымасць зарабляць самому. Хацелася б так думаць, канешне. Але вось гэта гуманітарная тэма, гэта таксама пэўная страхоўка ад таго, што вось гэтыя спробы уплываць, негатыўна ўплываць на перамоўны працэс, яны праваляцца. Я бачу, што некаторыя замежныя партнёры спрабуюць кідаць цень
спрабуюць неяк правакаваць пэўныя рэакцыі. Той самы Сергей Ціхановскі ўжо шмат што сказаў. Бачу, што і офіс Светланы Ціхановскай моцна радыкалізаваўся за гэты час. Яны, в прынцыпе, калі за апошнія месяцы да вызвалення Сергея Ціхановскай яны эвалюцыянавалі у сваёй павестцы, яны фактычна падцягнуліся да разумення таго, што перамовы гэта неабходная частка працы па вызваленні палітычных зняволеных, то зараз вельмі абвастрылася вось гэтая рыторыка на тэму таго, што толькі ціск, толькі праз моцную пазіцыю, праз пакаранне для Лукашэнкі можна будзе дасягнуць сапраўдных вынікаў. Гэта ніяк не абгрунтоўваецца, але я бачу, што Сергей Ціхановскі, нягледзячы на яго словы пра тое, што ён не будзе ўдзельнічаць у працы офіса Светланы Ціхановскай, ён удзельнічае у гэтай працы. То бок зараз мы можам ужо казаць пра ОСТ ў квадраце, што там ёсць і Светлана Ціхановская, і Сергей Ціхановскі, які ўдзельнічаюць. Яны даюць шмат інтэрв'ю, яны праводзяць шмат сумесных сустрэч, і там некаторыя выказванні яны таксама мяне здзіўляюць з пункту гледжання міжнароднай палітыкі. Калі чалавек гаворыць наўпрост пра звяржэнне рэжыма, калі ён гаворыць пра тое, што можна выкарыстоўваць катаванні, там ці нейкія пазасудовыя меры пакарання для Лукашэнкі, там ці каго б то не было, гэта сярэднявечча. Гэта тое, што ўсе даўно прайшлі. Ніхто не хацеў бы вяртацца ў тую сітуацыю, калі б людзей рэальна катавалі там ці забівалі нейкімі абсалютна варварскімі метадамі. Я не ведаю, як на гэта будуць рэагаваць міжнародныя партнёры, таму што ўсё ж такі заяўленая мэта гэта дэмакратычная Беларусь, дзе ёсць вяршэнства права, дзе ёсць незалежная судовая сістэма, дзе ёсць павага да правоў чалавека. Пакуль што я бачу такое разыходжанне, якое становіцца ўсё большым. Що ж таки, калі мы кажам пра нейкія перамовы на ўзроўні ЗША, ці можна нейкімі словамі на гэтыя перамовы сёння паўплываць? Дарэчы, наш глядач піша, не падаецца Валерыю, што ніякія заявы Ціхановскіх ці каго-небудзь яшчэ з дэмсілаў ніяк не паўплываюць на вызваленне палітвязняў. Тут хутчэй міжсабойчык РБ і ЗША і ЕС, і меркаванне нашых дэмсіл нічога не зменіць у міжнародным трэке перамоўным. Я не думаю, што гэта такая нявінная рэч, як такая рыторыка небясспрэчная. Все ж такі у Светланы Ціхановскай за гэтыя 5 гадоў накоплены значная рэпутацыя, кантакты. У некаторых краінах прыслухоўваюцца да таго, што яна кажа. Я ў гэтым сэнсе таксама рэалістычна ацэньваю гэтую сітуацыю. Калі казаць пра двухбаковыя перамовы паміж Вашынгтонам і Менскам, так, я думаю, што яны досыць абароненыя вось ад гэтых уцечак, ад правакацый, ад спробаў падарваць гэты працэс. Але я таксама разумею, што гэта не канец гісторыі пра вызваленне людзей і пра зняцце санкцый. Бо амерыканскія санкцыі ўсё ж такі збольшага палітычна-сімвалічныя. Няма такого гандлёвага абароту паміж Злучанымі Штатамі і Беларусю. А вось менавіта адносіны гандлёва-эканамічныя паміж Беларусю і Еўропай, гэта сур'ёзна. Вось тут ёсць і інтарэсы, ёсць і патэнцыял. Тут ёсць за што змагацца. І, канешне, так ці інакш і Мінску, і Вашынгтону прыйдзецца думаць пра то, якім чынам забяспечыць такую пазіцыю еўрапейскага звяза, якая падтрымае ўсё ж такі гэты трэк, гэтае бачанне таго, як вырашаць праблему з палітычнымі зняволенымі, якія будуць таксама спрыяць да ізаляцыі Беларусі, бо на сённяшні дзень тренд якраз такі ў бок таго, каб ізаляваць Беларусь усё больш і больш. Акурат такі з гэтай нагоды ўсё ж такі што рабіць, пытаецца яшчэ адзін наш глядач. Перамовы ці ціск? Альбо толькі перамовы. Які варыянт, на ваш погляд, больш эфектыўны? Таму што вызваленні ўжо былі, а санкцыі працягваюць накладаць. Ці не раззлуе гэта дзеда? Тое, што я бачу у выкананні Злучаных Штатаў, тое, што яны фактычна кіруюцца формулай, якая вельмі блізкая да нашай кааліцыі, дзе я працую з Тацянай Хоміч, з Ольгай Гарбуновай. Мы кажам пра такія больш узважаныя камунікацыі, не кідацца пустымі пагрозамі, не змешваць розныя меседжы ў адных камунікацыях. Таксама гаворым пра тое, каб была больш актыўная дыпламатыя. Мы кажам пра тое, каб выкарыстоўваць санкцыйныя паслабленні ўжо сёння. Гэта не датычыцца санкцый, уведзеных праз вайну,
Але тым не менш мы бачым, што амерыканцы кіруюцца прыкладна такімі самымі падыходамі. І за апошні год іх камунікацыі сталі больш узважанымі, яны распачалі гэты працэс перамоўны, і вельмі важна ў гэтых перамовах менавіта тое, што ёсць працэс. То бок ёсць нейкія правілы, ёсць нейкі наступны крок ці праз 3 крокі. Мы ведаем, куды мы прыйдзем, для гэта нам трэба зрабіць вось гэта і вось гэта. Ну і тое, што яны гатовыя разглядаць пытанне санкцый, зняцця санкцый ці паслаблення гэтых санкцый. То бок мы бачым, што Злучаныя Штаты адышлі ад тэматыкі толькі ціск ці спалучэння нават ціск і перамовы. Яны ідуць менавіта па перамоўным трэку. І гэты трэк працуе. Мы бачым, што рэжым над гэта адгукнуўся, што яны гатовыя размаўляць менавіта на такіх умовах. І адно з тых разуменняў, якія прыйшлі, хаця гэта, канешне, здавалася б, мы ўсе ведаем Лукашенка ўжо як роднага, там 30 плюс гадоў мы побач жывем пад яго кіраўніцтвам, пад яго кантролем часам, але ты чалавек вельмі кепска адгукаецца на ціск. То бок, калі гэта не ціск з боку Расіі, дзе можна пераламаць і косткі, это не проста выкруціць рукі, а можна пераламаць і косці, то ён на гэты ціск адказвае ціскам у адказ. І пры гэтым ён адказвае не самім сталіцам, хаця бываюць і такія выпадкі, але на гэтым этапе ён найперш адказвае супраць людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі. Мы таксама не можам гэта ігнараваць. Ён можа пагражаць Вільнюсу, можа пагражаць Варшаве, але найлепш у яго атрымліваецца пагражаць людзям, якія знаходзяцца ў Беларусі, якія абсолютна не абароненыя, якім мы таксама нічым не можам дапамагчы. І мы гэта не можам адкідваць, калі мы разумеем, якім чынам ён адказвае на гэты ціск. Таму мой падыход на сённяшні дзень такі, таму што ў нас вельмі канкрэтная місія вызваляць палітычных зняволеных. То есть без ціска, перамовы. Тое, што на сённяшні дзень працуе, гэта размова менавіта пра перамовы, пра нейкія саступкі, па нейкія кансэнсусы, якія могуць дасягацца абодвума бакамі. Саступкі, кансэнсусы. Што канкрэтна маецца на ўвазе? Паслабленне нейкіх санкцый? Так, гэта могуць быць і санкцыі, гэта могуць быць і палітычныя кантакты, якія вельмі важныя для Лукашэнкі. Мы бачым, што за апошні год адбылося некалькі такіх даволі сур'ёзных сустрэч высокага ўзроўня. Той сам Лукашенко сустракаўся з генсекам ААН Антоніо Гутэрэшам, вось зараз была амерыканская дэлегацыя. І калі падобныя сустрэчы прыводзяць да вызвалення людзей ці паляпшэння нейкіх умоваў утрымання людзей, то, канешне, мы будзем гэта вітаць. Таму што тут я б хацеў асобна вывесці задушкі ўвогуле гэтай дзейнасці тое, што мы зрабілі. Пытанне легітымнасці і непрызнання Лукашэнкі. Легітымнасць — гэта тое, што можа быць дасягнута праз правядзенне свабодных выбараў у Беларусі. Калі народ выбірае сабе кіраўніка, і вось гэта становіцца крыніцай легітымнасці. Лукашенко жыве ва ўмовах нелегітымнасці ўжо вельмі працяглы час. І яму, я думаю, што ніколі ўжо не аднавіць гэтую легітымнасць, прынамсі праз правядзенне свабодных выбараў Лукашенко да гэта проста не гатовы. Ён гэта не дапусціць. Калі казаць пра непрызнанне Лукашэнкі, таго, што ён легітымны ці нелегітымны, то якраз вось гэтыя 5 гадоў вельмі выразна паказалі, што гэта непрызнанне яму абсалютна не перашкодзіла кіраваць краінай так, як яму хочацца. Ён прыняў за гэтыя 5 гадоў вельмі шмат рашэнняў. Некаторыя з іх былі абсолютно руціннымі, там выплата пенсіі, заробкаў, стыпендыі, ЖКХ і гэтак далей. Некаторыя з іх былі лёсавызначальнымі для нашай краіны і не ў самым лепшым сэнсе. Кажам тут пра размяшчэнне ядзернай зброі, пра тое, што Беларусь стала суагрэсарам, Беларусь у выніку такіх дзеянняў стала пагрозай міжнароднаму міру і бяспекі упершыню за сваю суверэнную гісторыю. І вось гэтае непрызнанне, яно нічога не дало. Адсутнасць амбасадараў у Беларусі нічога не дало. Пры тым, што это таксама мае свой шлейф адмоўных такіх наступстваў, тое, што адсутнасць еўрапейскіх амбасадараў, якія ці амерыканскіх амбасадараў Беларусі, якія ўсё ж такі прыхільнікі суверэннай, незалежнай, дэмакратычнай Беларусі, яно аслабляе саму гэтую ідэю, аслабляе сувязі паміж нашай краінай і іншымі краінамі. Тое, што учора гаварыла Анастасія Касцюгова ў вашым эфіры, гэта наша краіна, мы не можам яе адпускаць, мы не можам дазволіць, каб вось гэтыя
дзеянні адмоўныя па і эскалацыі і ізаляцыі Беларусі яны прыводзілі да таго, што пазіцыі нашай краіны як суверэннай адзінкі, як суб'екта міжнароднага права яны паступова і пастаянна аслабляюцца. Мы павінны дзейнічаць гэтаму насуперак. Мы павінны аднаўляць гэты суверэнітэт, умацоўваць яго, здымаць гэтую ізаляцыю з нашай краіны, бо тут я думаю, што ні ў кого няма ніякіх сумневаў пра тое, што Беларусь павінна заставацца незалежнай суверэннай краінай, прыйдзе час і для дэмакратыі таксама. Я падсумую. Першае, вы прапануеце ўвогуле тэму легітымнасці, што там праз рукапацісканне там з Келагам, там яшчэ там хоць з кім там з Макронам, з Трампам там ці яшчэ з кім легітымнасць падвышаецца ў Лукашэнкі, вынесці і не абмяркоўваць гэтую тэму. І другое, на сёння галоўнае самае захаваць суверэнітэт, незалежнасць, неважна хай з Лукашэнкам, на чале з Лукашэнкам, але галоўнае суверэнітэт, пра дэмакратызацыю, дэмакратыю, свабоду, ўсё астатняе будзем думаць пасля. Так, я б сказаў так, добра, дзякуй за выдатнае падсумаванне. Тут я бы яшчэ дадаў такі момант, вяртаючыся да нелегітымнасці Лукашэнкі. Тое, што нелегітымнасць Лукашэнкі не азначае аўтаматычна, што хтосьці іншы будзе легітымна. А для гэтага трэба прайсці працэдуру выбараў у Беларусі. Мы прайшлі ўжо 5 гадоў пасля 9 жніўня 2020 года. Мы разумеем, што нельга ехаць на 20-м годзе пастаянна і бясконца і думаць, што вось гэта будзе працаваць як, напрыклад, у Далай-ламы. Ён нарадзіўся аднойчы легітымным, ён заўсёды будзе легітымным. Не, у нас так не працуе. У нас іншая мадэль. Палітыкі павінны праходзіць праз працэдуру выбараў, праз працэдуру ацэнкі людзьмі дзеля таго, каб яны выказалі свой давер ці недавер. Выбралі вось у гэтай канкурэнтнай барацьбе тых людзей, якія найлепшым чынам адлюстроўваюць павестку сённяшняга дня і дапамагаюць людзям вырашаць свае праблемы. Чаму тады просто не сказаць, што мы разумеем, што зараз ціск санкцыі штурхаюць Лукашэнку і Беларусь да Крымля, да страты суверэнітэту. Для нас суверэнітэт і незалежнасць Беларусі на першым месцы, таму здымайце санкцыі, а ўсё астатняе пройдзе аўтаматычна. Он Воскресенскі сказаў: здымайце санкцыі, першыя самыя галоўныя, і турмы як мінімум на палову апусцеюць. Я думаю, это пытанне даверу. Яно адсутнічае практычна, давер адсутнічае паміж... Але вы згодны зараз стаць і гэтыя словы прамовіць, сказаць: да, я згодны з гэтым, таму заходнія партнёры, здымайце санкцыі, таму што для нас важна суверэнітэт, а вызваляць людзі, потым яны пойдуць працэсы так, як яны ішлі ў 2010 годзе, да прыкладу. Я думаю, якраз такі гэтыя пытанні вельмі моцна звязаны, пераплеценыя, і пытанне палітычных зняволеных і іх вызвалення, і тое, што адбываецца з нашай краінай. Менавіта з арыштаў кандыдатаў, з арыштаў людзей, са з'яўлення зноў палітычных зняволеных у такіх вялікіх колькасцях пачаўся палітычны крызіс у Беларусі. Ён быў неад'емнай часткай, застаецца неад'емнай часткай гэтага крызісу. Это тое, што аслабляе нашае грамадства, шкодзіць людзям, шкодзіць і самой дзяржаве, самой краіне. Таму вырашаць гэтае пытанне, гэта значыць дапамагаць таксама вырашаць пытанне суверэнітэта, незалежнасці нашай краіны. І я б тут ні ў якім разе не выступаў за тое, каб здымаць санкцыі дзеля захавання суверэнітэта, бо без таго, каб не вызваляць людзей і не спыняць у перспектыве рэпрэсіі, таму што гэта абсолютна пераплеценыя ўзаемазвязаныя рэчы. Мне просто дзіўна, чаму так удакладняў у вас, таму што я слухаў учора Настасю Касцюгову, я слухаў сёння пазіцыю Івана Краўцова, і яны хоць і выступаюць за тое, што неабходна весці перамовы, неабходна гэты перамоўны трэк не спугнуць, як кажуць, рабіць все, што магчыма, у той жа час. І тая ж самая Настасія, і той же Краўцоў кажа: але мы не кажам пра нейкае там аўтаматычнае зняццё санкцый. Так. Можа быць, нават не кажам пра тое, што не трэба уводзіць новыя санкцыі. Можа, і трэба. Галоўнае, не заклікаць гучна да гэтага, не звяртаць на гэта увагу. Хай ціск і перамовы працуюць разам, але без медыйнай шуміхі. То есть вы не падтрымліваеце гэту пазіцыю? Па-першае, ёсць каму казаць пра санкцыі, ёсць цэлыя структуры, цэлы набор гэтых структур, якія пастаянна
заклікаюць да санкцыйнага ціску. Па-другое, тыя санкцыі, якія на сённяшні дзень існуюць, гэта ўжо дастатковы цяжар на беларускую эканоміку, на беларускую дзяржаву, на ўсю краіну. І з гэтымі санкцыямі можна разбірацца нейкім чынам. Увядзенне новых санкцый на сённяшні дзень, па-першае, няма нейкіх ідэй, канкрэтных ідэй, якія сказалі, да, вось зараз мы сфармуем гэты пакет, які можа стаць вырашальным у гэтым пытанні. Ну, можна, конечно, увесці гандлёвае эмбарга для ўсёй Беларусі на заходняй мяжы, але мы разумеем, што гэта немагчыма. Бо ёсць яшчэ і іншыя інтарэсы трэціх краін, якія тут не дазволяць проста гэтую тэму увесці. Мы бачым, што за сотні мільёнаў евра гандлюецца ў абодва бакі паміж Беларусю і Европай. То бок, насамрэч няма блакады нейкай, працягваецца гандаль. Просто тыя санкцыі, якія сёння маглі прывесці да вызвалення людзей, еўрапейскі звяз не пагаджаецца з тым, каб гэтыя санкцыі аслабляць. То бок, ёсць ужо пэўны аб'ём санкцый, якія не дапамаглі вырашыць пытанне з вызваленнем людзей. Яны шкодзяць людзям, яны абмяжоўваюць нашу мабільнасць, яны абмяжоўваюць нашы магчымасці для суверэннага развіцця. Таму працаваць можна ўжо з тымі санкцыямі, якія ўведзены. Якія могуць быць іншыя рычагі ўплыву ці ціску на Мінск. Я думаю, што гэта таксама пытанне павінна заставацца непублічным, якім чынам яго абмяркоўвае Мінск, Вашынгтон, Брюссель. Я думаю, гэта павінна заставацца паміж імі. Гэта не азначае, што дэмакратычныя сілы не могуць штосьці раіць, выпрацоўваць нейкія ідэі, але вельмі важна захоўваць пры гэтым, ўсё ж такі нейкую гігіену, не выскокваць з кожнай ідэі адразу ў паблік і не агучваць яе, таму што яна проста робіцца непрымальнай для Мінска. Перамовы паміж з Вашынгтонам і Мінскам шлі, ідуць, ну і можа быць і надалей будуць ісці. У той жа час перамоўнага трэку па лініі ЕС Мінск няма ніякага. І наколькі я зараз гляжу, пазіцыя у еўрапалітыкаў, еўрачыноўнікаў прынцыповая, і яны адыходзяць ад яе не хочуць. Калі тут перамоў не будзе, калі санкцыі нейкія там замаражваць, здымаць Еўрасаюз не захоча, то толку ад нейкіх там заяваў і абяцанняў санкцыйнага палёгкі з боку ЗША, яны ж звязаныя ўсё ж такі. Яны не абсалютна звязаныя, яны ў пэўным сэнсе былі сінхранізаваныя, калі яны ўводзіліся, але Злучаныя Штаты, як мы бачым, могуць прыняць сваё аўтаномнае рашэнне. Яны могуць зняць гэтыя санкцыі, якія, канешне, у цэлым яны аслабляюць гэты міжнародны рэжым санкцый супраць Беларусі. Яны не вырашаюць праблему Мінска, зноў жа, таму што Еўропа значна больш важны гандлёвы партнёр для Беларусі. Але тым не менш, тое, што я бачу зараз, вымалёўваецца такая разыходжанне паміж пазіцыяй Брусселя, менавіта як цэнтральных інстытутаў Еўрапейскага звязу, і пазіцыяй асобных краін Еўрапейскага звязу, якія ўсё ж такі маюць розныя меркаванні. Мы пачнем тут з нашых непасрэдных суседзяў, которые займаюць вельмі такую часам жорсткую, непрымірымую пазіцыю, якую фактычна яны зараз падхопліваюць і вось гэтую энергію з боку ціханаўскіх, дзе яны перапяваюць тыя самыя тэзісы, і для іх гэта такі важны момант не саступаць. Менавіта праз ціск, праз такую жорсткую пазіцыю дасягаць свайго выніку. Але ёсць іншыя краіны, якія пераацэньваюць тое, што адбываецца ў Беларусі, і той кантэкст, які стварыўся па-за межамі Беларусі, навокал Беларусі, якія таксама уважліва сочаць за тым, што адбываецца ў дэмакратычным руху. Яны бачаць, што ёсць тэндэнцыі, якія не сведчаць на карысць таго, што дэмакратычны рух застаецца сілай, якая зможа прывесці да дэмакратычных зменаў у Беларусі нейкім будучым каротка ці сярэднетэрміновым. Такіх чаканняў нікога няма. Проста. Ёсць дэмакратычны рух і ёсць. Ці можа ён дасягнуць? Не можа. Ці можам мы чакаць нейкіх дэмакратычных зменаў у Беларусі палітычным шляхам там ці сілавым варыянтам? Не. На сённяшні дзень мы проста не бачым такіх варыянтаў. Мы павінны быць у гэтым рэалістамі. Таму я бачу разыходжанне паміж Брусселем і нацыянальнымі сталіцамі, і пры гэтым сярод нацыянальных сталіц таксама ёсць розныя меркаванні пра то, якім чынам працягваць далей. Я думаю, што вельмі хутка мы пабачым нейкія абмеркаванні ў самім Еўразвязе пра тое, што адбываецца. Ці не варта нам пераацаніць гэтую сітуацыю, ці не варта нам
перабудаваць той фундамент, які становіцца падставай, крыніцай для палітык, якія ўжываюцца датычна Беларусі, бо на мой погляд, тыя палітыкі, якія сёння ўжываюцца, яны абсалютна састарэлі, яны кіруюцца тымі дапушчэннямі, тымі меркаваннямі, якія былі сфармаваныя некалькі гадоў таму, якія ўжо састарэлі насамрэч. І палітыка атрымліваецца неадэкватнай той сітуацыі, якую мы маем. Можа яны і састарэлі, але у які бок састарэлі, тому что як мы бачым змену палітыкі і змену перасцярогаў, якія ёсць у палітыкаў кіраўніцтва Літвы, Польшчы, калі раней яны там казалі просто там пра нейкі санкцыйны ціск і гэтак далей, зараз дайшло да чаго? Міны на мяжы, узбраенне, тому что чакаюць магчыма нават вайсковага нападу з боку Беларусі. І ў гэтай сітуацыі казаць пра змену у нейкі такі бок пацяплення адносінаў да Мінска, мне падаецца дзіўнае спадзяванне. Я не кажу про пацяпленне, я кажу про то, як мы вырашаем праблемы, якія паміж намі стаяць. Той самы міграцыйны крызіс, напрыклад, менавіта тое, што створанае рукамі Лукашэнкі, канешне, і кіруецца з Крамля, тое, што заходнія краіны, яны прытрымліваліся такой пазіцыі, што трэба выбудоўваць новую мяжу, новыя муры, абараняцца ад Беларусі. Я не бачу дагэтуль нейкіх спробаў менавіта абмеркаваць, як можна канструктыўна вырашыць гэтую праблему. Бо у Лукашэнкі таксама ў свой час была логіка таго, як ён пачаў гэты крызіс, што яго пазбавілі фінансавання на ахову мяжы, ён быў раздражнёны гэтым. Ён казаў яшчэ да 20-го года не адзін раз, што вы просто не ўяўляеце, што будзе, калі я тут адкрыю мяжу, калі перастану ахоўваць еўрапейскую мяжу са свайго боку. Гэта і наркатрафік, гэта і людзі, і мігранты там і гэтак далей. Тое, каб ён сачыў за парадкам на сваёй дзяржаўнай мяжы, гэта павінна аплачваць іншыя людзі. Я нагадаю, што той самы прэзідэнт Трамп амерыканскі свой першы тэрмін прысвяціў выбудоўванню мяжы муроў на мяжы з Мексікай за кошт Мексікі. То бок ён лічыў, што менавіта Мексіка павінна аплаціць гэтыя рахункі. Гэта так і не здарылася, але не сказаць, каб гэтая ідэя, каб такое бачанне сітуацыі, яно было абсолютна адарваным ад агульнага сусветнага кантэксту. Я да чаго вяду? Тое, што вось гэты міграцыйны крызіс, як адзін з моцных раздражняльнікаў у адносінаў паміж нашымі суседзямі і Беларусю, насамрэч ніколі я не бачыў спробаў, каб ён вырашаўся праз дыялог, праз абмеркаванне праблемы, праз пошук рашэнняў. Там мы не хочам, каб гэта адбывалася, каб гінулі людзі на мяжы, каб падрывалася наша нацыянальная бяспека з абодвух бакоў. Давайте падумаем, што мы можам зрабіць. Тое самае тычыцца і чыгуначнае злучэнне паміж Мінскам і еўрапейскімі сталіцамі, Вільнюсам і Варшавай найперш. Таксама по дэфолту сказалі, мы не будзем гэта рабіць. Ніхто не патлумачыў толкам чаму, таму што пагроза нацыянальнай бяспекі. Але гэта все вельмі агульна, і тут можна у такім тлумачэнні зайсці вельмі далёка. То бок я не кажу пра тое, што павінны пацяплець адносіны. У нас ёсць даволі сур'ёзны набор праблем, які не вырашаецца на сённяшні дзень. І яны не вырашаюцца менавіта праз дыялог, праз пошук нейкіх рашэнняў. То бок мы бачым проста гэтую спіраль эскалацыі, якая раскручваецца далей. Але ў выніку губляе наша краіна, губляюць нашы людзі, губляюць нашы гандлёва-эканамічныя інтарэсы, людзі не могуць нармальна атрымліваць адукацыю ці там забяспечваць культурны абмен, медыцынскія паслугі для сябе. То бок чаго мы дасягаем у выніку гэтага? Бачым, што нашы еўрапейскія партнёры, яны таксама увайшлі вось у такі клінч, што не, мы дакажам сваю правату. Мы дакажам, што мы былі правыя там у 20-м годзе, у 15-м, 10-м годзе. Нават калі нам гэта будзе каштаваць вельмі шмат, нават калі мы пабачым дэградацыю Беларусі як дзяржавы, і эканомікі, і інфраструктуры. Я думаю, што гэта стаўка такая даволі сумнівная, што мы прастое, каб даказаць сваю правату, што у нас яна была маральна вышыня там у 20-м годзе, мы гатовыя проста давесці краіну да галечы, што яна будзе губляць і эканамічна, інфраструктурна, і ў плане людзей, і фактычна будзе губляць сваю суверэнітэт і незалежнасць. Я думаю, што вось гэта траекторыя, якую мы бачылі ўжо 5 гадоў, яна нас прывяла ўжо да вельмі небяспечнай кропкі. Сёння Беларусь і дэмакратычны рух у тым ліку
значна далейшыя ад дэмакратычных выбараў Беларусі, чым гэта было ў 2020 годзе. І мы працягваем рухацца менавіта ў гэтым кірунку, што Беларусь аддаляецца ад перспектывы дэмакратызацыі. Менавіта як інструмента кіравання людзьмі, як гэта запісана ў нашай Канстытуцыі. І калі мы працягнем гэтую траекторыю, то мы пабачым, што Беларусь можа страціць значна больш за наступныя 5 гадоў. І ці будуць гэта аднаўляльныя нейкія працэсы ці не, я б не хацеў правяраць. Таму я думаю, што нам трэба таксама ўзяцца за розум і думаць про то, якім чынам мы можам вырашаць канкрэтныя праблемы, якія на сённяшні дзень шкодзяць і Беларусі, і шкодзяць міжнародным адносінам Беларусі з іншым светам. Я звярнуся да вашага апошняга допісу у Фейсбуку, дакладней да адной фразы. Мне просто хочется, каб вы патлумачылі больш так, што вы мелі на ўвазе. Ёсць адчуванне, што гэта якраз тая сітуацыя, калі дыялог паміж уладамі і грамадзянскай супольнасці мае значны практычны сэнс. Гэта дазволіла выявіць праблемныя моманты, якія могуць заставацца незаўважнымі, але якія шкодзяць, ну і далей па тэксце. Якія перамовы, з якой грамадзянскай супольнасцю? Маецца на ўвазе менавіта сітуацыю, як бы нармальную, якую мы бачым, напрыклад, до 2020 года і ў 2020 годзе. А калі ёсць грамадзянская супольнасць, якая бярэ на сябе вырашэнне задач, якія вельмі часта дзяржава не заўважае, ці ў яе не хапае рэсурсаў, не хапае кампетэнцыі. Мы тут можам ісці вельмі далёка. Гэта і сацыяльнае пытанне, там абарона ахвяраў хатняга гвалту, абарона раслінаў, абарона там матылькоў, птушак ці... То есть вяртанне ўсіх тых, каго яны вынішчылі, выгналі, пасадзілі і гэтак далей. Гэтыя праблемы застаюцца без увагі, без рэсурсаў, без тэхнічнай дапамогі. Гэта тое, што нам дапамагала б у будучым і дзяржаве, і краіне. Калі разглядаць краіну як супольнасць, такое спалучэнне дзяржавы, якая кіруе там всеми паслугамі, і грамадства, якое фактычна з'яўляецца асновай усяго, то вось гэтая звязка, грамадзянская супольнасць, тыя структуры, якія абсолютна не палітычныя, якія займаюцца проста выяўленнем праблем і пошуку рашэннем гэтых праблем, і таксама рэалізуюць гэтыя самыя рашэнні. Тут рэч менавіта аб тым, што гэтая сувязь на сённяшні дзень вельмі моцна аслабла. Не сказаць, каб у Беларусі цалкам знікла грамадзянская супольнасць, яна ўсё ж такі існуе, часам яна падкантрольная дзяржаве, але якасць яе вельмі моцна ўпала, і колькасна таксама вельмі моцна страціла Беларусь у гэтай сітуацыі. Аднаўленне гэтай прасторы, стварэнне ўмоваў для таго, каб грамадзянская супольнасць вярталася як раўнапраўны партнёр у вырашэнні такіх праблем, я думаю, што зноў жа гэта мае значна практычны сэнс. Але што вам дае падставы меркаваць, што рэжым можа быць нават дзесьці гатовы пайсці на тое, каб не незалежныя СМІ вярнуць у Беларусь, про это размовы не ідзе, і там не нейкія там, скажем, іншыя арганізацыі, але тую ж самую птушкі бацькаўшчыны, якую прызналі экстрэмісцкімі матэрыяламі. Можа, яны гатовыя аднавіць дзейнасць там таварыства беларускай мовы, ці, скажем, сымбаль-баі, якія рабілі толькі тое, каб нацыянальнае нешта захаваць і адрадзіць. Можа, яны Паўла Белавуса згодны вызваліць з турмы, якога пасадзілі за здраду дзяржавы. Гэтыя масквароты чалавека, які ўсё сваё жыццё аддаў на захаванне беларускасці. Вот яны гатовыя вярнуць гэта ўсё, вот нават такое вот культурніцкая скіраванасці. Так, я згоден. На сённяшні дзень таксама Мінск не паказвае прыкладу у узважаных камунікацыях, там у актыўнай дыпламатыі, там ці выкарыстанне тых інструментаў, якія ёсць дзеля паляпшэння сітуацыі ў Беларусі. Наадварот, можна казаць, што ёсць несупадзенне паміж тымі палітычнымі установкамі, якія робіць сам Лукашенко, калі ён кажа пра тое, што трэба захоўваць суверэнітэт і дзяржаўнасць Беларусі, што трэба нармалізаваць адносіны з краінамі захаду, што трэба выбудоўваць унутраныя каналы для камунікацыі ўнутры самого беларускага грамадства. Гэта няма. Ёсць палітычныя установкі, а працягу дзеянняў няма планаў дзеянняў. І вось гэты допіс, я ж яго таксама, я так і падпісаў, што ён скіраваны для беларускіх уладаў. Вы пачытайце таксама і падумайце пра тое, што адбываецца, якім чынам можна хаця б на гэтым этапе, хаця б фундаментальна неяк задумацца пра тое, што можна рабіць па-іншаму, таму што тое, што вы робіце, яно не на карысць ні краіне, ні дзяржаве.
Добра, давайте до іншых тэмаў, а то не так шмат часу, а хацелася б трошачку хаця бы закрануць іншыя тэмы. Дарэчы, вот у працяг от гэтага аднаўлення, не аднаўлення, але ціск так, ну я не знаю, рэпрэсіі коцяцца, вот прызнанне аб'яднанага пераходнага кабінета. Ну господи ты Боже мой, ну нейкая там протаурад у выгнанні, нейкая структура, ну цалкам некая безобидная да Лукашэнкі прызнана ажно цэлым як там тэрарыстычным фармаваннем. Хамас не прызнаны ў Беларусі тэрарыстычным, а АПК прызнаны. Вот гэта пра што сведчыць? Ну, я не думаю, что это сведчыць пра паглыбленне расколу. Раскол ужо досыць глыбокі, ці там прызнанне таго, што АПК з'яўляецца нейкай неверагоднай сілай на палітычным алімпе. Я не думаю, што гэта такі. Это, ну, некая выглядае як вельмі спазнелае рашэнне. Я думаў, што яно ўжо давно было прынятае, гэта рашэнне, але ну я ўзгадваў літаральна учора, ці на мой момант выхаду з кабінета у чэрвені мінулого году, ну сапраўды такога статусу яшчэ не было. Можа нейкія працэдуры просто спазніліся, але ну на сённяшні дзень это выглядае абсолютно неадэкватна сітуацыі, і сапраўды ну, кабінет не з'яўляецца рэальным тэрарыстычным фармаваннем. Яшчэ адзін момант. Я, дарэчы, не думаў, што гэтая тэма вам будзе цікавая і блізкая, але вы самі яе прапанавалі. Машэнскі. Так. І санкцыі, якія ўвяла Польшча супраць яго. Шмат было спрэчак, ўсё ж такі кашалёк, не кашалёк рэжыма, там ўсё ж такі меў ён дачыненне да нейкіх палітычных там пераследаў ці яшчэ што-небудзь, доказаў няма, але ўсё адно. Як вы ацэньваеце ўсю гэтую сітуацыю? Ну, мне это рашэнне падалося такім даволі дзіўным, некім такім раптоўным, амаль нелагічным, я б сказаў, таму што вось гэтае паляванне за кашалькамі рэжыма, яно мела сэнс некалькі гадоў таму. І тады таксама ўсплывала прозвішча Александра Машэнскага, але да гэтай атакі не дайшло. Ну і мы разумеем, што зноў жа гэтыя санкцыі, яны такія сабе. Яны не маюць асаблівага эфекта на сітуацыю, яны могуць абмяжоўваць пэўных людзей у тым, што яны робяць. З усіх беларускіх бізнесменаў, прозвішча якіх я чуў менавіта ў гэтым кантэксце, каб увесці персанальныя санкцыі за падтрымку рэжыма Лукашэнкі, мне здаецца, што ў Машэнскага ну, найбольш здаровы бізнес, які ён выбудоўваў шмат дзесяцігоддзяў. Ці была там дзяржаўная падтрымка, ці была там падтрымка з боку Лукашэнкі, вельмі складана сказаць, але гэта значная і здаровая частка беларускай эканомікі, дзе працуе вельмі шмат людзей. Ці пойдзе гэта на карысць нейкім працэсам? Магчыма, гэта нейкая перамоўная пазіцыя, якую вырашылі стварыць польскія ўлады у гэтай новай сітуацыі, каб абмежаваць яго магчымасці. Ну, але мне, зноў жа, калі я кажу пра справу вызвалення палітычных зняволеных ці прынясення нейкіх дэмакратычных зменаў у Беларусі, я кіруюся такім прынцыпам. Вось гэтае дзеянне, яно прынясе карысць, ці яно нашкодзіць. Я на сённяшні дзень не бачу, якім чынам санкцыі персанальныя санкцыі супраць Машэнскага яны прынесуць нейкую карысць. Я просто не бачу гэтай перспектывы. Я бачу, як гэта можа нашкодзіць у пэўным сэнсе, можа там абмежаваць магчымасці чалавека для того, каб ён вёў сваю працу. Але на сённяшні момант я не разглядаю эканамічныя санкцыі, асабліва супраць прыватных прадпрыемстваў, як своечасовую адэкватную ідэю той сітуацыі, якая складаецца ў Беларусі. Гэта ну, можа выглядаць нават нейкай прыкметай канкурэнтнай барацьбы супраць канкрэтна Машэнскага. Ну, гэта моя здагадка такая, але ну, такія моманты просто думаеш, ці мог хтосьці скарыстацца нейкімі дзяржаўнымі інструментамі дзеля таго, каб весці канкурэнтную барацьбу. Кавалеўскі адстойвае Машэнскага, піша Максім. Ага, дадае Саша Бусел, а цяпер кашалькам Лукашэнкі вольніцу трэба даць. Алекс Маркин. Ковалевский пришел оправдывать режим. Согласен с Максимом относительно Ковалевского. Реально палится. Раньше держал марку. Да, реально палится. Ну, это мое меркование. Я ж не кажу про то, что той самый Сергей Тихановский со своими погрозами на адрес Лукашенки не мае права выказывать такое меркование. Трэба думать просто про наступства. Адкуль вы і агентство еўраатлантычнага супрацоўніцтва зараз атрымліваеце доход, пытаецца Міч.
Мы працуем гэтаксама як і іншыя грамадзянскія супольнасці, шукаем гэта не доход, гэта сродкі на ажыццяўленне нашай аперацыйнай дзейнасці, але у нас не бізнес-структура. Ну і апошні спадарояр, усё ж такі у гэтай сітуацыі як вы раіце дзейнічаць дэмакратычным сілам? Я думаю, што нам зараз трэба праявіць адказнасць, трэба самім ініцыяваць размову пра тое, што змянілася за 5 гадоў, якія ёсць змены сярод нас, якія ёсць змены ў кантэксце у беларускім, думаць пра тое, якім чынам мы можам дасягаць мэтаў менавіта заявленых у 2020 годзе, калі гэта ўвогуле актуальна, ці не варта пераглядзець гэтыя самыя мэты. Тая канферэнцыя, якая адбудзецца тут у Варшаве 9 жніўня, Новая Беларусь, я спадзяюся, што арганізатары таксама нададуць увагу менавіта гэтаму, дзе мы сёння адносна тых мэтаў, якія з'яўляліся ў 2020 годзе, ці стала краіне лепш, ці стала грамадству лягчэй, ці сама дзяржава на сённяшні дзень знаходіцца ў мацнейшым ці наадварот у слабейшым стане, і што мы можам зрабіць для таго, каб захаваць нашу краіну, каб выратаваць людзей, але захаваць краіну таксама. Зарэгістраваліся на канферэнцыю? Не зарэгістраваўся. А будете? Я не ведаю. Ну, я не кажу, что там, чаму вас не запрасілі там паўдзельнічаць, а там запрашэння не павінна, а хаця бы вот просто прысутнічаць. Я не ведаю, мне здаецца, што зараз прынамсі мой досвед супрацы ці ўзаемадзеяння некага з палітычнымі структурамі паказвае, што там няма такога жадання слухаць іншыя меркаванні, выслухваць крытыку. У гэтым сэнсе мяне, конечно, расчаравала пэўным сэнсе наша культура, якая насамрэч не змагла адысці ад тых лекалаў, якія мы прывезлі з Беларусі. То бок, гэта ізаляванасць, гэта маё меркаванне ці ніякага іншага меркавання, гэта непразрыстасць, гэта не жаданне чуць крытыку нейкую. Ёсць маё меркаванне, а ўсе астатнія меркаванні мы іх можам выслухаць, як кажуць там часам. Мы вітаем розныя меркаванні, але гэта не азначае, што мы іх улічым, гэтае меркаванне. Ну, а часам мы іх проста не будзем заўважаць. Таму я не думаю, што мой удзел тут шмат што зменіць. Мне хацелася б, конечно, бачыць гэтую канферэнцыю, каб яна прайшла па іншых нормах, па іншых правілах, але узгадаем, як у мінулым годзе падымаліся пытанні таго, там той самы Андрэй Ягораў узняў такія вострыя пытанні, паставіў пытанне, дзе мы зараз знаходзімся і ці варта нам ісці тым самым шляхам, які шквал крытыкі просто абрушыўся на яго, ну, прыкладна такого, як хейта ўжо, а не проста крытыкі. Не хочаце трапляць пад хвалю? Пытанне рацыянальнае, ці варта гэта рабіць, ну, там мяне там не чакаюць дакладна. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба развітвацца. Я нагадаю, што з намі у сваім рэгулярным эфіры быў кіраўнік агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Дарэчы, нешта нікога з агентства не было сёння ў каментарах, не дапрацоўвайце, але тым не менш подписывайтеся на сацыяльныя сеткі агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Спасылачка ёсць у нас у апісанні. Ну і дзякуй Валерыю Кавалеўскаму за тое, што нягледзячы на занятасць рэгулярна наведваецца да нас у эфір і выказвае сваё меркаванне, і вы з ім можете быць згоднымі ці не згоднымі, але чуць трэба розныя пазіцыі і погляды. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.